Усім прывітанне, з вами Дмітрий Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі з нашай студыі у Еўрарады, і абмяркоўваем мы у гэты дзень, у гэты час, як звычайна іх з нашым госцем у штотыднёвай праграме разам з кіраўніком Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктарам палітычных навук, сябрам Вольнай Беларусі Паўлам Усавым. Добрый дзень, спадар Павел. Вітаю. Спадар Павел, так, я адразу усім нагадываю, пакуль не заслухаліся нашими размовамі, подписывайтеся на телеграм-канал Павла Усова, на YouTube канал не раю подписываться, бо нешта ён его запусціў, у сэнсе не запусціць-то запусціў давно, але нешта там нічога новага ў ім не посціць. Ну і безумоўна подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыо, калі для вас гэта бяспечна, расшэрвайце наши эфиры, каб як мага больш колькасць людзей паслухала і побачила іх. Ну і безумоўна задавайте свае пытанні, пішыце каментары. Так вось, я для чаго адразу узгадаў телеграм-канал Паўла Усова. Ён даў тут учора вялікі тэкст про аналіз, такі сцэнар распісаў, сцэнар 01. Так пазначыў ён вайна і яе наступствы для Беларусі. Маецца на ўвазе вайна ва Ўкраіне. І з гэтай нагоды тут адразу как бы як чаму варта на гэта звярнуць увагу, я паглядзеў, колькі якая вялікая атака дронамі і ракетамі была сёння ноччу на Украіну, на Кіеў. 89 шахедаў толькі было збіта над Украінай. Прычым у чарговы раз пэўная колькасць гэтых шахедаў заляцела на тэрыторыю Беларусі. Адначасова некалькі дзён таму прэзідэнт Фінляндыі ізноўку ўзняў тэму перамоваў паміж Украінай і Расіяй аб, можа быць, там нейкім спробе знайсці замірэнне, але з іншай, з цікавай такой фармулёўкай, таму што Украіна ўжо моцная, нема чаго баяцца прорываў России, ну і как бы з пазіцыі сілы яна можа ўжо нешта дыктаваць. Такое адчуванне, што ну неяк шукаюць, намацваюць шляхі для спынення гэтага канфлікта. І тут вяртаемся да вашага допісу. Што ў гэтым выпадку чакае Беларусь? Ну, гэта заявы прэзідэнта Фінляндыі, усіх тых, хто зараз намагаюцца падштурхнуць Украіну да мірных перамоў, яны не адпавядаюць рэчаіснасці, бо асноўная задача Украіны гэта да акупацыя тэрыторый. І ва ўмовах, калі даволі вялікая частка тэрыторыі Украіны, акрамя амаль усіх двух абласцей, там Донецкая і Луганская, яшчэ Запорожская вобласць, Херсонская вобласць, Крым, акупаваныя Расіяй, у такіх умовах заключэння міра ці перамір'я, ці нейкіх там, скажем, працэс запусціць мірных перамоваў, ну, азначае ўсё ж такі з аднаго боку паразу Украіны, нягледзячы на тое, што нехта можа казаць, што гэта перамога, а з іншага боку абсалютна маральную паразу Захада. Бо Захад атрымоўваецца з такім велізарным патэнцыялам эканамічным, які там у дзесяткі разоў перавышае расійскую эканоміку, стратэгічным, вайсковым, быў не ў стане спыніць агрэсара і скончыць гэтую вайну перамогай Украіны і ўсяго дэмакратычнага свету, бо як я неаднакротна казаў, ды украінскія аналітыкі і палітолагі, бо вядзецца вайна глобальнага аўтарытарызма супраць глобальнай дэмакратыі. І параза глобальнай дэмакратыі ва Ўкраіне будзе азначаць разгойдванне і расхістванне дэмакратычных уплываў і прысутнасці ва ўсім свеце. Гэта краіны Паўднёвай Амерыкі, гэта Афрыка, гэта Блізкі ўсход, гэта Азія, дзе там ужо дамінуючай суперсілай з'яўляецца Кітай, і, безумоўна, наступным крокам будзе эскалацыя канфлікту вакол Тайваня у кітайскім моры, спрэчкі з Японіяй. Захад у гэтым, калі ён быў не ў стане супрацьпаставіць сябе
Расіі ва ўкраіне, калі гэта Украіна ваявала, украінскія вайскоўцы гэта не гінулі там вайскоўцы НАТО ці асобных краінаў, акрамя там валантэраў, так. А гэта ўжо будзе сутыкненне непасрэднае НАТО ці Злучаных Штатаў Амерыкі з Кітаем, якім па сутнасці я ўпэўнены в такім выпадку Захад прайграе, бо гэта не Расія, Кітай. І па людскіх ресурсах, і па стратэгічных ресурсах, і там атрымаецца, што толькі будуць Злучаныя Штаты Амерыкі. Тут усё ж такі Еўропа, як бы калектыўная сістэма абароны, пастаўкі ўзбраенняў, там адразу Еўропа скажа, што нашых інтарэсаў там няма. Мы тут, калі нават ва ўкраіне яны кажуць, што гэта не наша вайна. Яны кажуць, што гэта не наша вайна, гэта вось, нейкая вайна на перыферыі Еўропы, там Расія, гэта не наша вайна. Калі была псіхалогія пабудавана інакш, што гэта наша еўрапейская вайна, это вайна за нашу будучыню, будучае існаванне стабільнае і нейкі баланс еўрапейскі. Не, яны кажуць, што гэта не наша вайна. Таму з такім падыходам, канешне, лічыць на тое, што Захад будзе ў стане ўстрымліваць ці тармазіць тыя рухі, якія будзе рабіць Кітай, там, якія будзе далей рабіць Расія, бо Расія адразу ж будзе ўяўляцца ва ўсім свеце як пераможца. Каму найбольш выгадныя перамовы мірныя, нават калі Украіна пагодзіцца з фактам таго, што вось дэмілітарызацыя, але часткі тэрыторыі застануцца за Расіяй, гэта перамога. Гэта перамога, бо аказваецца, што Расія перамагла ўвесь гэты калектыўны Захад, як яны любяць казаць, і адразу тыя краіны, якія захоўвалі нейтралітэт, як гэта было звычайна падчас другой сусветнай вайны, калі злілі заходнікі Чэхаславакію, адразу пачалі далучацца да Нямецчыны, там альянсы будаваць іншыя краіны цэнтральнай Еўропы. Адразу вось быў амаль адразу падпісаны пакт Молотава-Ріббентропа. Адразу такія малыя краіны, якія яшчэ аглядаліся там на захад, на асабліва трэцяга так званага свету, на захад, на Злучаныя Штаты Амерыкі, адразу перакінуцца і будуць шукаць падтрымкі. Гэта ўжо зараз ёсць падтрымкі з боку Расіі, з боку Кітая. Тут это будзе глобальная параза, і працяг канфлікту ўжо будзе на вайны, ўжо на глобальнай сцэне, на глобальнай арэне. І на сённяшні момант, вось з таго, што я бачу з гэтых заяваў, не толькі там фінаў, але іншых, яны гэтага не разумеюць. Тым больш, што калі паглядзець сітуацыя ў Еўропе, таксама ж неадназначная падчас вайны і зараз, даволі шмат сатэлітаў так званых палітычных у межах Еўропы ёсць сатэліты Расіі. Гэта Венгрыя, гэта можа у пэўным ступені з прыходам Фіца гэта Славакія. А уявіць сабе ўзмацненне Расіі, яны будуць актыўна падтрымліваць сілы прарасійскія, так званыя там правыя, моцна правыя, там і Ле Пен, і партыі нямецкія, там АДФ, так, і італьянскія, там ёсць Форца Італія, там ўсё засталіся гэтыя такія антыеўрапейскія. Яны ўзмоцняцца іх з такімі, бо у Расіі высвабадзяцца адразу каласальныя рэсурсы, якія яна скіроўвала на вайну. Яна ж не будзе, гэта ўжо другі этап, вызваляцца велізарныя рэсурсы фінансавыя, якія можна накіраваць на дэстабілізацыю Еўропы. Другі этап, гэта паглядзім, яны маюць Беларусь. Русскія ўжо маюць Беларусь. З заключэннем гэтых пагадненняў ці мірных перамоў Беларусь фіксуецца ўжо як сфера прысутнасці вайсковай стратэгічнай Расіі. Яна ўзмацняе свае вайсковыя сілы, ідзе далейшая інтэграцыя палітычная, якая ўжо акрэслена вайсковая і гэтак далей. Гэта яшчэ плюс 10 мільёнаў, лічыце, у рэсурс Расіі. Это людзі, якія будуць так ці інакш працаваць на вось гэтую машыну імперскую.
другі момант, вось другі ўзровень. На гэтым жа вайна не скончыцца. Што еўрапейцы думаюць, што калі яны заключаць нейкае пагадненне з Расіяй, рускія будуць яго выконваць? Не, канешне, это толькі ідыёт абсалютны, які не разумее, на чым палягае палітыка Расіі, будзе лічыць, што з Расіяй можна дамовіцца, і яна будзе, потым не будзе ваяваць ці дэстабілізаваць Украіну. Яна будзе дэстабілізаваць. Яна, па сутнасці, вось гэтая перамога і мірныя дамоўленасці у такой канфігурацыі прывядуць да ўнутранага крызіса ва ўкраіне. Бо людзі, якія трацілі сваё жыццё, там, трацілі сваю маёмасць, там, сваіх родных увесь час пад бамбёжкамі, фактычна не атрымаюць нічога. Гэта не будзе, як бы там не намагаліся там акрэсліць ці завярнуць у прыгожыя фанцікі, гэта не будзе перамогай. І украінцы гэта разумеюць. Краіна разбітая, кампенсацыі ніякіх, інвестыцый ніякіх, бо таксама будуць тыя, хто рэальна ацэньваюць сітуацыю, разумець, што гэта толькі кароткі перыяд перад новымі турбулентнасцю. Гэта крызіс палітычны, адразу на Зеленскага ўсе пасыпяцца камяні, што вось ён здаў Украіну. Ужо нават калі зараз мы бачым змену і даволі актыўнае контрнаступленне расейцаў на ўсходзе, яны займаюць пасёлак за пасёлкам, таксама ўжо вельмі моцна ўзбуджаная крытыка ў дачыненні да Сырскага і да Зеленскага. Спыненне перамір'я ў такіх умовах гэта абсалютныя мінусы для Украіны. Гэта трэба знову тады праводзіць выбары. А тут рускія маюць абсалютную велізарную прастору для таго, каб пачаць маніпуляваць і дэстабілізаваць палітычнай сітуацыі. Таму толькі тыя, хто не разумеюць рэальнасці ва ўкраіне і па-за межамі Украіны, могуць казаць у такіх умовах пра мір. Мір магчыма толькі тады, калі Расія будзе разбіта, хаця б ва ўкраіне. Я ўжо не кажу там пра, як раней там ужо былі такія спадзяванні, што вось вайна, рэжым Пуціна падзе, вайна да падзення рэжыму, ўжо зараз на гэта ніхто не звяртае ўвагі, ніхто пра гэта не кажа. Тут хаця б як мінімум дайсці да сітуацыі там перад 2022 годам, а гэта немагчыма, бо і так гэта застаецца плацдарм, і так Расія не разбіта. У Расіі велізарнейшы патэнцыял, адразу яны будуць рыхтавацца да новай вайны. Адразу Захад жа не будзе рыхтавацца. Ну, скажу, вось, мы ж мір дасягнулі. Все, давайте знову там гандляваць, все, давайте дамаўляцца, каб як бы захаваць, замарозіць сітуацыю. Для Расіі толькі гэта і патрэбна. Ніхто яе не спыніць, ніхто не ўвядзе войскі НАТО ва ўкраіну, ніхто не будзе гарантаваць ёй бяспеку, тым больш, што гэта будзе працэс распаду. Ніхто не возьме ўкраіну ў НАТО, ні ў Еўразвяз у такім стане. І гэта будзе знову такая велізарная шэрая зона, і ўрэшце рэшт трэцяя вайна можа цалкам пасеяць хаос. Гэта вельмі небяспечна. Я разумею, што таксама і рэсурсы, асабліва людскія ва ўкраіне, вычэрпваюцца. Замяніць гэта няма. Это не 141 мільённая Расія, дзе там не лічыцца жыццямі, там 1 мільён, 2 мільёны, 3 мільёны. Не мае значэння. Для Украіны гэта, канешне, вайна на унутранае такое вычэрпванне, на напружанне ўсіх рэсурсаў, а іх няма кім іх замясціць, няма проста. І страты, якія яны нясуць у параўнанні нават з расійскімі стратамі, хаця б там было і нават 1 до 10, гэта вельмі вялікі. А увесь час мы маем дачыненне з тым, што замаражваецца альбо дапамога, альбо нейкія пастаўкі ўзбраенняў, альбо абмяжоўваецца магчымасць выкарыстання гэтых узбраенняў супраць расійскай вайсковай інфраструктуры. Захад усё робіць дзеля таго, каб проста вось Украіна умоўна адной рукой пастаўляе, а з іншай рукой абмяжоўвае. І за гэтае абмежаванне украінцы вымушаны плаціць жыццямі. Некалькі ракетных удараў па вайсковай інфраструктуры, як гэта паспяхова было зроблена ў Крыме мінулым годзе, калі там і падводную лодку затапілі, і некалькі там дэсантных караблёў. Вось
такая стратэгія, такі дазвол павінны быць хаця б дзеля таго, каб падарваць камунікацыі вонкавыя расійскія, якія вось каналы, па якім ідуць і вайсковыя рэсурсы людскія і тэхніка. Вось на гэта трэба сканцэнтравацца, а не на спекуляцыях адносна там нейкага ілюзорнага міру. Не будзе гэтага міру пакуль. Але ў такім выпадку, калі вось слухаць ваши развагі цалкам такія, ну, можа быць, яны не вельмі аптымістычныя, але блізкія да рэчаіснасці, ці час тады гаварыць разважаць пра паразу России в вайне і пра лёс Беларусі ў выпадку гэтай паразы? Ну, разважаць заўсёды можам, і варта разважаць, і там акрэсліваць пэўныя сцэнары, і дзеля гэтага і патрэбныя інтэлектуальныя эліты і аналітыкі, каб прарысаваць тыя пазітыўныя ці негатыўныя працэсы, якія могуць закрануць Беларусь, нават калі умоўна глобальна нейкі будзе пазітыўны вынік у гэтай вайне. Ну, тое, што я напісаў у тэлеграм-канале, тычылася проста разважанняў пра тое, што Беларусь на сённяшні момант і ў перспектыве, асабліва калі вайна будзе доўжыцца, успрымаецца як вораг для Захада. Народ беларускі ўжо атаясамліваецца, дзякуючы і санкцыям, і палітыкі Захаду, як непасрэдны саюзнік Расіі, як рэсурс Расіі. Беларусі ў прамовах некаторых палітыкаў увогуле пазбаўляецца суб'ектнасці і незалежнасці, разглядаецца як рэгіён Расіі. Калі ствараецца такі светапогляд ці бачанне адносна да Беларусі, то пры умовах паразы Расіі да Беларусі будзе такое ж стаўленне, як да Расіі, то бок стаўленне як да агрэсара, як да ворага, які спрычыніўся да вайны. Гэта азначае, што будзе ў дачыненні да Беларусі ў такім кантэксце весціся адмысловая палітыка, можа быць нават і тэрытарыяльнага кшталту, эканамічная палітыка, агульная сацыяльная палітыка, як да краіны-агрэсара. Што азначае, што гэта можа прывесці да пэўнага нават дзяржаўнага дэмантажу. Да гэтага можа далучыцца да агульнага такога крызісу дзяржаўнасці, якое можа справакаваць такое стаўленне. Да гэтага спрычыніцца яшчэ эканамічны крызіс, бо эканоміка Беларусі ўжо амаль цалкам зараз у прасторы расійскай, страчаны выхады, страчаны еўрапейскія рынкі. Аднавіць пасля паразы Расіі вельмі хутка гэтыя сувязі будзе немагчыма. Таксама будзе трэцяй праблемы, гэта вакуум улады і вакуум кіравання, бо да гэтага моманту апазіцыя будзе не ў стане захаваць тыя рэсурсы, якія дазволяць ёй эфектыўна кіраваць краіны. Ўжо зараз гэта бачна. Ну, калі немагчыма нічога з кабінетам зрабіць там, так, то я не уяўляю, як можна будзе сфарміраваць урад і з каго сфарміраваць урад, і тым больш, як кіраваць і праводзіць нейкія рэформы, калі краіна будзе ў даволі моцным сацыяльным і эканамічным крызісе, бо погляд часткі апазіцыі сённяшняй на Беларусь у будучым, ён ідэальны. Што вось яны нічога не будзе мяняцца, вось усё добра, яны толькі вось прыедуць, Лукашенко заменіць, а ўсё будзе развівацца вось спакойна, без турбулентнасці, Захад адразу адчыніць дзверы, мы тут будуць і крэдыты, і план Маршала там, і запрацуюць прадпрыемствы. Гэта ідэальны момант, ідэальны падыход, ён можа быць. Нават у гэтых ідэальных умовах неабходна нейкі адказны ўрад, нейкія адказныя палітычныя структуры, структуры моцныя, структуры прафесійныя, іх няма на сённяшні дзень. Нават на сённяшні дзень, калі дапусціць ідэальныя умовы, апазіцыя не будзе ў гэтых ідэальных умовах фактычна канцэнтраваць уладу ў сваіх руках ці цалкам мець свой кантроль, прыйдзецца нейкім чынам дамаўляцца з гэтымі чыноўнікамі, якія на сённяшні дзень ёсць, і ісці на нейкі кампраміс. Ну, але гэта ўжо добра. Але калі не будзе гэтага ідэальнага сцэнару,
Вось будзе крытычны сцэнар, дзе трэба будзе змагацца за нацыянальныя інтарэсы, просто можа абвастрыцца нават канфлікт з саюзнікамі, ну, умоўна палітычнымі саюзнікамі сённяшніх. Нават у сённяшніх умовах мы бачым, што апазіцыйныя структуры не могуць абараніць інтарэсаў беларусаў з гэтымі санкцыямі, з гэтымі абмежаваннямі, не могуць. А што ўжо казаць, калі будзе вось аформіцца ўжо стаўленне да Беларусі як да агрэсара, да беларусаў як да расейцаў, як да агрэсара, з патрабаваннямі, з нейкімі там эканамічнымі прэферэнцыямі чужых дзяржаваў, там аддаць то і аддаць гэта краінам, суседзям, ці там атрымаць нейкія канцэсіі ў Беларусі. Ну, гэта фактычна вось можа прывесці да сур'ёзнага унутранага палітычнага і эканамічнага хаосу. І я лічу, што трэба сыходзіць з і разумець і ацэньваць нейкія пессімістычныя сцэнары, рыхтавацца да іх, бо гэта патрабуе значна большай адказнасці, значна больш рэсурсаў, бо калі нават іх не будзе, а будзе ідэальны сцэнар, больш камфортны для апазіцыі, то нават тыя рэсурсы і тое мысленне, канцэнтрацыя і бачанне сітуацыі, яно дапаможа нават у такіх больш лагодных умовах кіраваць краінай, але нават і гэтага няма. Но будем спадзявацца, што прыслухаюцца і будуць так мысліць стратэгічна на будучыню не на заўтрашні дзень, а хаця б там на некалькі гадоў наперад. Але давайте пакуль не адыходзячы далёка ад тэмы, як можа ўсё ж таки змяніцца ці не змяніцца падтрымка, дапамога Украіне і ўвогуле уплыў на сітуацыю ў нашым рэгіёне. Два моманта. Першае, падзеі, якія зараз адбываюцца ў Венесуэле. Гэтыя мітынгі, як бы сказала лукашэнкаўская прапаганда, некалькі дзесяткаў чалавек падштурхоўваныя прапагандай і некімі лялькаводамі з ЗША пад уздзеяннем наркотычных і алкагольных сродкаў выйшлі на вуліцы. Ну, некалькі дзесяткаў мільёнаў, я так думаю, выйшла, але тым не менш. У гэтай сітуацыі наколькі гэтая падзея ў Венесуэле могуць адарваць увагу ЗША ад нашага рэгіёна? Ну, там увага ЗША, то калі мы кажам пра рэгіён, ці мы кажам пра Беларусь, тут трошкі розныя рэчы. Увага Злучаных Штатаў зараз канцэнтравана якраз такі на ўнутраных больш падзеяў, на падзеях, гэта выбары прэзідэнта, і там ужо таксама адчуваецца гэта барацьба не на жыццё, а на смерць паміж дэмакратамі і рэспубліканцамі. Што тычыцца Венесуэлы, то, па-першае, гэта не першы такі буйны крызіс, які справакаваны выбарамі і дзеяннямі Мадура. Апошні крызіс стаў прычынай даволі сур'ёзнага гуманітарнага крызісу, калі некалькі мільёнаў там бегла з Венесуэлы, спрабавала прабіцца ў ЗША. Там цэлыя калоны былі бежанцаў, так, і гэта вельмі небяспечна, вельмі напружыла Злучаныя Штаты. Сітуацыя можа паўтарыцца, бо такія ж самыя пратэсты, калі пратэстоўцы, як гэта звычайна бывае, не скінуць проста фізычна уладу, не скінуць Мадура, не арыштуюць яго, ну, гэтыя пратэсты могуць працягвацца некалькі месяцаў. Там нават у минулый раз, калі быў гэты крызіс, там фактычна краіна нават падзялілася. Але Мадура захаваў сваю ўладу, хаця не праводзіў такіх масавых маштабных рэпрэсій, бо, як мы бачым, апазіцыя дзейнічала. Нават сітуацыя ў Венесуэле ў параўнанні з тым палітычным кантролем, які ёсць у Беларусі, у некаторай ступені нават лепшая, чым у нас. Праблема ў тым, што Мадуру ўсцяж удаецца захаваць лаяльнасць да сябе большай часткі вайскоўцаў, і гэта дапамагло яму ўтрымаць уладу у мінулы раз. Ну, пабачым, паглядзім, як гэта будзе зараз, бо самі па сабе пратэсты, яшчэ раз падкрэслю, у сённяшніх умовах без захопа улады фізычнай
вось рэальнай рэвалюцыі не дасць нічога. Відавочна, што Мадура будзе імкнуцца да апошняга патрона бараніць сваю ўладу, да апошняга венесуэльца, так, змагацца за тое, каб утрымацца пры ўладзе. І калі гэта выключыць новы этап, умоўна, скажем, нават не умоўна, а ўжо рэальна грамадзянскай вайны, новы этап гуманітарнага крызісу, то, канешне, для ЗША гэта будзе больш важнай праблемай. Хаця, канешне, вайсковыя эканамічныя рэсурсы не сканцэнтраваныя на вырашэнне праблемы Венесуэлы, яна так была ў ізаляцыі. Таму ў стратэгічным плане збольшага гэта нічога не зменіць, калі мы кажам пра падтрымку для Украіны. Тут могуць змяніцца прыярытэты пасля прыхода Трампа. Так. Хаця вось недаўнія выказванні Пампео адносна таго, якая стратэгія будзе ў дачыненні да Украіны, некаторыя разглядаюць гэта як папулізм, некаторыя лічаць, што гэта, рэшце-рэшт, нейкае акрэсліванне таго падыходу, што не будзе спынена ні дапамога, што не будзе зменены падыход, што будзе мэтай будзе, канешне, давесці Расею да паразы. Так, а ў выпадку, калі прыйдзе да ўлады Харрыс, вот, дарэчы, глядач пад нікам Максім пытаецца, я так разумею, што калі пераможа Харрыс, то параза Украіны аформіцца канчаткова, ці ёсць надзеі на Трампа. Харрыс дае зразумець ужо цяпер, што падтрымкі пры яе прэзідэнцтве, скажем так, зменшыцца Украіны. Я спадзяюся, і як мы разважалі ў мінулы раз, што ўсё ж такі нацыянальныя інтарэсы будуць, нацыянальныя інтарэсы Злучаных Штатаў Амерыкі будуць пераважаць над нейкімі папулістычнымі выказваннямі альбо там гэтых дэмакратаў, альбо рэспубліканцаў, бо за гісторыю вось канца 20-го стагоддзя, пачатку 21-го усе гэтая рыторыка адносна таго, што трэба звяртаць увагу больш на ўнутраную палітыку, а не знешнюю, і дэмакратаў, і рэспубліканцаў заўсёды скончвалася тым, што нацыянальныя інтарэсы, нацыянальная бяспека заўсёды пераважалі. І адзіным велізарнейшай памылкай, якія падарвалі пазіцыю ЗША, я спадзяюся, у элітах ЗША гэта зразумелі, гэта вывад войск з Афганістана. Менавіта такім чынам, як гэта было зроблена ў 2021 годзе, якая пахіснула сістэму бяспекі і сістэму глобальнай прысутнасці ЗША. Это фактычна стала вось гэтай косткай даміно, якое прыспешыла вайну ва Ўкраіне, бо рускія зразумелі, што паглядзіце на Злучаныя Штаты, там яны праваліліся цалкам у Афганістане. Гэта прыспешыла агрэсіўную палітыку Кітаю ў дачыненні да Тайваня. І я спадзяюся, што ўсё ж такі там, скажем, у людзей, якія рэальна ўплываюць на палітычныя рашэнні, гэта не Харрыс, гэта там не Трамп, гэта ўсё ж такі тыя людзі, якія могуць акрэсліць і паказаць усю праблему, якая ўзнікне для США, калі Украіна прайграе, могуць патлумачыць. Канешне, наколькі Харрыс ці Трамп здольныя слухаць гэтых дарадцаў і, скажем, тых людзей, якія разумеюць крытычныя наступствы вось такіх рашэнняў і саступак ці памяншэння падтрымкі для Украіны, пераважыць здаровы сэнс і здаровыя нацыянальныя інтарэсы. Таму пакуль я б не прагназаваў будучую палітыку Злучаных Штатаў Амерыкі ў рэгіёне ці ў свеце, спасылаючыся проста на выказванне папулістычнае, электаральнае выказванне альбо Трампа, альбо Харрыс. Не быў бы і не аптымістам у гэтым дачыненні, не песімістам. Ёсць разуменне, я спадзяюся, і застаецца Злучаных Штатаў разуменне нацыянальных інтарэсаў, недапушчэнне, якое заўсёды было перавагі Злучаных Штатаў, перавагі Расеі, бо Расія, калі яна пераможа ў вайне ці ў такіх умовах будзе заключаны мірны дагавор, яна стане разам з Кітаем
двума магутнымі супердзяржавамі ў Еўропе, спыніць якіх будзе немагчыма. Ну, можа прадбачыць канфлікт паміж, і ён будзе ў любым выпадку паміж Кітаем і Расіяй, але тым не менш вось гэтая дамінацыя і пашырэнне ўплыву Расія будзе неспыннай, яна ўзмоцніцца. Ніякое НАТО ўжо не будзе ніякай гарантыі ні для кого. Ну, просто не будзе. І гэта ілюзіі спадзявацца, што нават калі там на НАТО, на Літву, Латвію там, ці Фінляндыю нападзе, там Расія будзе прыменена ядерная зброя, не будзе яна прыменена. І Расія будзе падрываць стабільнасць, падтрымоўваючы, як я ўжо казаў, вось гэтыя гібридныя атакі. І рэсурсаў для гібриднай вайны у Расіі значна больш, чым у Захада. Захад не вядзе, па сутнасці, гібриднай вайны супраць Расіі. Нема рэсурсаў, нема доступу. Тым ліку і нейкіх палітычных інстытутаў у Расіі, у Европе іх даволі шмат. Гэта выбары, гэта лоббі, гэта партыі, гэта палітыкі. Такіх абмежаванняў цяжка весці гібридную вайну ва ўмовах Украіне, дзе існуе таталітарны кантроль, таталітарная сістэма, таталітарны рэжым. І значна прасцей весці такую вайну ў дэмакратычных краінах, калі можна выкарыстоўваць розныя інстытуты, проста плаціць грошы, калі асабліва вось зараз, з чым мы сутыкнуліся ў Еўропе, што там няма агульнаеўрапейскіх інтарэсаў, стратэгічных, геапалітычных інтарэсаў. І нават у межах асобных краінаў-сябраў там адбываецца эрозія разумення нацыянальных інтарэсаў. Эрозія разумення нацыянальных інтарэсаў, таму прыклад Венгрыя, так? І такіх краін, і Нямецчына таксама прыклад таго, дзе і з прычыны вайны, і потым там іншыя ўнутранай палітыкі, там фактычна не акрэслена разуменне нацыянальных інтарэсаў. Яны арыентуюцца ў сваіх нацыянальных інтарэсах і арыентаваліся на Расію до 22 года. Я ўжо не кажу пра Гішпанію ці Партугалію, а казаць пра нейкія супольны еўрапейскі інтарэс стратэгічны, на сённяшні дзень мы бачым, што па сутнасці вельмі цяжка. Давайте вернемся до... вось до Венесуэлы яшчэ другі момант хацеў бы падкрэсліць. Гэта для Лукашенка згуляла добрую ролю крызісу ў Венесуэле. Па-першае, гэта дае да разумення, што гуляць знову там ці вяртацца да нейкіх скрытых дэмакратычных ці гульні у адлігу ці лібералізацыю проста небяспечна. Таму гэта яшчэ адзін, скажем, аргумент за тое, каб правесці альбо не праводзіць выбары ўвогуле прэзідэнцкія, сказаць, што мы ў цяжкіх умовах жывем, давайте вось усебеларускі народны сход прыме рашэнне не праводзіць выбары, паглядзіце, што ў Венесуэле, вось вайна, тут крызіс, тут нас ізалююць, это небяспечна. Альбо праводзіць іх абсалютна стэрыльнымі. Там два Лукашенка будзе. Лукашенко нумар 1, Лукашенко нумар 2, альбо ўсе кандыдаты здымуцца, там Гайдукевіч будзе, ці хтосьці там яшчэ, і скажуць, мы падтрымліваем Александра Григоровича, вось здымаемся. Канструктыўная апазіцыя за Лукашенко. Не будзе нават канструктыўнай апазіцыі, проста яе не будзе. Не будзе апазіцыі. Самога вось гэтага гучання, што ёсць апазіцыя, яе не будзе. Небяспечна. Уже размаўлялі на гэтую тэму з Надзеждзінам. Так? Вось нават з'яўленне сістэмнага апазіцыйнага кандыдата стала небяспечна. Яго знялі адразу. І такое ж самае будзе у, думаю, нават на 100% упэўнен у Беларусі. Тут два варыянты. Альбо будуць абсалютна стэрыльныя, умоўна, з кандыдатам, з адным кандыдатам, альбо іх не будзе ўвогуле выбараў. Хаця для Лукашенка вельмі важна зараз, ось ён працуе на тое, каб аднавіць гэты палітычны кантракт, хаця б палітычны, з беларусамі, нават з тымі, хто галасаваў супраць яго, выступаў, вось гэтыя гуманітарныя ягоныя падыходы, гуманныя, там выпусціць палітычных вязняў, можа яшчэ хтосьці будзе выпушчаны перад выбарамі, каб паказаць, вось, паглядзіце, я ўжо выбачыў, давайте пачнем, вось тым не, вось тым, хто там усё гэта заварыў кашу, не, але вось вам, простым людзям, я разумею, вось вас выкарысталі, вось, ясны. И плюс там, не называй меня господином, с народа чалавек. І вось будуць гэта інтэрв'ю, як апошняе інтэрв'ю з гэтай дамай Тышкевіч, так, якая пачала таксама
там ужо паказваць, якая гэтая пазіцыя, і такіх інтэрв'ю будзе ўсё больш і больш і больш, і па сутнасці мы будзем мець дачыненне, калі мы кажам... Чакайце, спадар Павел, вы хочаце сказаць, што вы не мелі дачынення да гэтага суперпраекта заражэння радыенуклідамі з дапамогай дронаў? Не, ну можа і тараканаў таксама, але пакуль што Беларусі і Украіны. Ну вот збеглыя ж вот яны ж там планавалі. Гэта уткі там или камары баявыя. Это ва Украіне. А вот у апозіцыі беларускай дроны з радыенуклідамі. Я думаю, што мы будзем мець дачыненне з такой з'явай, як калектыўны Пратасевіч у межах апозіцыі, потому што з аднаго боку расчараванне аб'ектыўнае будзе і суб'ектыўнае, аб'ектыўнае з прычыны таго, што расце расчараванне і разуменне, што ўсё нічога ў перспектыве не будзе, а з іншага боку просто вось гэты ціск маральны, як у дачыненні да Лойка, у дачыненні да Лосік, прабачце, у дачыненні да Паліны, вось гэты ціск, яны будуць ствараць вось такой фон, што вось нават прыхільнікі і прыхільнікі Ціхановскай, праціўнікі Лукашенка разумеюць, што вось трэба гэты рэжым, гэтую сістэму захаваць. Падрыхтоўка пачалася, і зараз другім этапам будзе спроба наладжвання нейкае скрытае адносінаў з Захадам, гэта і памілванне, дарэчы, гэтага Крыгера. Магчыма, гэта частка гульні Расіі. Вот я і хацеў на гэтую, можа быць, тэму больш падрабязна ваше меркаванне. Вось гэтая незразумелая сітуацыя з прыцягненнем да разгляду справы вядомай эксперткі Гладкай по тым, вот вызваляць, мілаваць ці не мілаваць. Але гэта што? Вот для чаго вот размова вот просто про гуманітарны ці гуманны трек давайте памілуем замежніка, якога на пустым месцы как бы прыгаварылі да расстрэлу, ці гэта ўсё ж таки яны не маглі здзейсніць нейкі абмен без вот гэтага акта памілавання? Ну, я думаю, что можа быць і тое, і тое. Так, грамадзянін Нямецчыны, ўсё ж такі немцы, як і ўсе замежныя краіны, яны вымушаны як дзяржава бараніць сваіх грамадзянаў. І, канешне, калі закладнікі бярэцца там 1000 беларусаў, гэта нішто для нямецкіх інтарэсаў і для нямецкай палітыкі. І адзін нямецкі грамадзянін пераважае там 1500 беларусаў, якія сядзяць у жудасных умовах, якіх забіваюць без прыгавораў смяротных. Ну і больш таго, можна пагандлявацца з Расіяй, ці Расія і Беларусь можа пагандлявацца з Нямецчыны, вызваліць сваіх, для іх гэта таксама вельмі важны актыў, а Беларусь у такім кантэксце, калі Крыгер будзе выкарыстаны для расійскага абмену, мы пабачым гэта ў хуткім часе. Ну, гэта сведчанне таго, што і Лукашенка, і сама Беларусь, яшчэ адно дадатковае сведчанне, гэта толькі выключна расійскі актыў. І што інтарэсы самога Лукашенка, інтарэсы ягонай улады, інтарэсы самой краіны даволі моцна абмежаваны. Калі за гэтым крыецца ў пэўным сэнсе таксама жаданне наладзіць нейкія нефармальныя кантакты з боку беларускіх уладаў, нейкія аформіць візіты, размарозіць дыпламатычныя адносіны, ну, то мы будзем мець дачыненне з той гульнёй, якая была ўжо і праводзілася Лукашенка пасля там 10-го году, пасля 6-го году, і як яшчэ раз, як я пісаў і ўзгадваў, менавіта дзеля гэтага на пасады міністра замежных справаў быў пастаўлены Ржэнкоў, вярнулася Петкевіч, чтобы рэанімацыя, аднаўленне вось гэтай тактыкі Макея, яна можа спрацаваць, асабліва вось у перыяд 25-го году і пасля 25-го году, і асабліва калі вось гэтых кропак гарачых будзе ўсё больш і больш, а іх будзе. Толькі тут асноўнае пытанне нават не ў Лукашенка, а ў тым, наколькі ён самастойны ў прыняцці рашэнняў. На сённяшні момант ён не самастойны. І гуляць у такую гульню, якую ён гуляў пасля 11-го, асабліва пасля 14-го году, ён ужо не зможа.
і таксама вельмі цяжка разлічваць у гэтым гандлі на тое, што ён вось адновіць цалкам адновіць свой суверэнітэт у адносінах з захадам, але спрабаваць ён будзе. Я думаю, што і захаду таксама варта спрабаваць хаця б дзеля таго, каб выцягнуць беларускіх палітычных вязняў максімальную большасць людзей выцягнуць, нават калі трэба вярнуць паслоў на сённяшні момант там у Беларусь, альбо запрасіць Рыжанкова там куды-небудзь на нейкую там сустрэчу у Жэневу ці у іншую трэцюю краіну, просто каб з мэтай вось распачаць гэтыя умоўна гульні, нават не перамовы, а гульню перамовы з адзінай выключнай мэтай на сённяшні дзень, якую магчыма рэалізаваць, гэта выратаваць людзей. Трэба разумець, што прыярытэт мэтаў змяніць рэжым Лукашенка не санкцыямі на сённяшні дзень, нават абсалютным эмбарго і ізаляцыі Беларусі, забаронай прыезду беларусаў у Европу не зменіцца ні санкцыямі, ні дыялогам. Гэта ўжо было і ў 6-м, і ў 10-м, нават ён не змягчыцца. Таксама не трэба спадзявацца. Ні санкцыі, ні дыялог, тады што? Толькі гуманітарны аспект вызвалення людзей, выцягвання людзей, якія знаходзяцца ў вязніцах, вось гэта асноўная... Ну, это гандаль, умоўна кажучы, тады атрымліваецца. На іншыя... Я не ўкладываю негатыўных... Я разумею. Калі мы кажам пра прыярытэты і пра мэты, вось гэта павінна быць першай асноўнай, бо іншых мы на сённяшні дзень дасягнуць не зможам, ні перамовамі, ні гандлем. Лукашенко улады не адмовіцца, рэпрэсіі ўнутры краіны не змягчацца, сістэма застанецца. Ну і, канешне, выцягнуць абсалютна Беларусь, нават даючы абстрактныя гаранты Лукашенка, ад уплыву Расіі не атрымаецца. Але альбо мы проста страцім усё, і людзі будуць сядзець, траціць здароўе і траціць жыццё, альбо, прынамсі, будзе выканана вось гэтая важная задача вызвалення людзей. Настолькі максімальную вялікую колькасць, наколькі гэта магчыма. Шляхам вось такіх гульняў дыпламатычных і перамоў. Гэта адзіны вось на сённяшні дзень адзіная прастора, рэч ці прадмет, кажам, пра палітычных зняволеных, вось, якім можна прынамсі вырашыць. Іншыя ў сённяшняй сітуацыі просто невыканальная і па прычыне Расіі, па прычыне вайны, і па прычыне таго, што ў Захада няма рэсурсаў такіх. Я яшчэ раз нагадываю для тых, хто гэтага яшчэ не зрабіў, подписывайтеся на телеграм-канал Павла Усова і не забывайтеся подписываться на YouTube канал Еврорадио. Расширвайте, задавайте свои пытанні, пишите комментары, натискайте на звоночек, каб не пропустить наши наступные эфиры. Ну, безумоўна, не забывайте про бяспеку. Яшчэ одно пытанне датычна бяспекі, дарэчы, вот якое хацеў бы з вами абмеркаваць. Па выніку турпаездкі Лукашэнкі на Валаам і сустрэчы з Пуціным, потым ён калі вярнуўся, ладзіў чарговую сваю там нейкую нараду па пытаннях у тым ліку і бяспекі, узнікла тэма нейкіх гарантый бяспекі, па якіх вот нейкія там незразумелыя нейкія там, скажем, недамоўленасці ці нейкія пытаннічкі ўзніклі паміж ім і Пуціным. Незразумела, што за гарантыі бяспекі, для каго, ад каго, на якіх умовах. Вам што-нибудь стало зразумела з гэтай інфармацыі? Ну, давайте сыходзіць з таго, што Беларусі да сённяшняга дня і рэжым Лукашенка функцыянуе у межах сочынскіх дамоўленасцяў, якія былі падпісаныя ці абумоўленыя у 2020 годзе. З аднаго боку яны зрабілі Беларусь стратэгічным плацдармам. Лукашенко прадаў Беларусь для Расіі і выкарыстана, потым краіна была ў 22 годзе. З іншага боку ён атрымаў нейкія гаранты. Гаранты таго, што альбо даседзіць да 25 года і яму Расія дазволіла, ён утрымае ўладу. Зараз, магчыма, гаворка вялася пра тое, што Расія дае дабро Лукашенка заставацца пры ўладзе пасля 25 году. Магчыма, у гэтым
кантэксце вялася гутарка, што яна не супраць, што Путін, можа быць, сумняваўся, можа быць, не даваў адказа на тое, ці згодны ён з тым, каб Лукашенко захаваў уладу, ці не. Бо памятаем, што і ў 21 годзе, нават 20, асабліва ў 20-21, там пачатак 20-го году вялася гаворка, што вось Путін прымушае Лукашенко саступіць, нейкія там шукае іншую асобу, каб ён сышоў з пасады прэзідэнта, былі уведзены змены Канстытуцыі, ён надзяліў усебеларускі народны сход неабмежаванымі паўнамоцтвамі, сам сабе зрабіў там старшынёй гэтага схода. Усё дзеля таго, каб зрабіць запасны аэрадром на выпадак, калі Расія вымушыць Лукашенка не ісці на выбары 25-го года. І, магчыма, у такім падвешаным стане, нягледзячы на тое, што Лукашенко выконвае усе абавязкі, усе гаранты для прысутнасці расійскай у Беларусі, ён знаходзіўся ў стане такой падвешанасці. І рускія вось зацягвалі гэтае пытанне. Магчыма, на валамі, магчыма. Вось былі перапісаныя гэтыя сочынскія дамоўленасці, былі створаныя новыя валамскія дамоўленасці, па якіх Масква дае згоду на тое, што Лукашенко застаецца пры ўладзе, можа нават на наступныя 10 год. Але разам з гэтым пачынаецца стварэнне нейкай адзінай энергасістэмы, сістэмы сувязі, то бок працяг інтэграцыйных працэсаў. Магчыма, другі момант быў у тым, што Расія імкнулася да максімалізацыі палітычных планаў інтэграцыі, стварэння адзінага палітычнага органа, адзінага прэзідэнта, магчыма, гэта, але ў перспектыве там 30-го года, бо Путін яшчэ 6 год праправіць Расія, там ужо невядома, як выглядаць будзе сама Расія. Але адзін з сцэнароў, што пасля сыхода прэзідэнта, яму колькі ўжо каля 80 будзе, не ведаю, ці ён будзе яшчэ дыхаць, але у вось гэтай эліты шавіністычная імперская Расія можа быць думка пра тое, каб Пуціна зрабіць прэзідэнтам саюзнай дзяржавы, так, а ўжо і аднавіць такім чынам імперскасць Расіі ўжо на новым узроўні. Але гэта ўжо сцэнары такіх перспектываў, пра якія мы можам яшчэ паразмаўляць. Таму вось мне падаецца, размовы маглі весціся адносна гэтага, адносна магчымасці ці перспектываў уцягвання Беларусі ў вайну. Магчыма, ўжо зараз таксама Беларусь была ў падвешаным стане, ці ў Лукашенка там выкарыстаць войскі беларускія, не выкарыстаць. Мы до канца не ведаем, якія былі падыходы, мы можам толькі здагадвацца і дапускаць, што ў расійскіх інтарэсах гэта было. Магчыма, былі зроблены дамоўленасці пра тое, што да выбараў у Беларусі ніякіх такіх сур'ёзных радыкальных змен унутры Беларусі, уцягвання ў іншыя вайскова-стратэгічныя планы не будзе, каб не дэстабілізаваць абстаноўку, магчыма. А трэці момант, калі ўжо мы кажам пра нейкія гаранты бяспекі, гэта дроны, так, магчыма, далі дазвол на тое, каб збіваць гэтыя шахеды, якія залетаюць на тэрыторыю Беларусі, бо ўвесь час... прынамсі, гэтай ночы лёталі і ўздымалі нібыта знішчальнік, но ён так нікога там і не знішчыў. Таму, скажем так, тут мы можам только спекуляваць. Мне падаецца, што галоўнае для Лукашенка было атрымаць вось гэтыя палітычныя гаранты ягонай бяспекі, ягонай улады, што ўжо не будзе нейкіх нечаканасцяў. Але яшчэ раз падкрэслю, яшчэ да выбараў, колькі яшчэ не абвешчаны, паўгады лічыце, так, то сітуацыя, канешне ж, можа змяніцца, але вось такое маё бачанне гэтай сітуацыі. Дарэчы, вось хацеў бы адзначыць, што сёння прыйшла навіна пра тое, што ў міжнародны вышук абвесцілі чарговых нашых калег следам за расследавальнікамі, журналістамі з бюро і журналісты-расследавальнікі з беларускага БПЦ таксама былі аб'яўлены ў міжнародны вышук разам з вядучым праграмы «Ноч з Чалым», уласна кажучы, Сергеем Чалым. І гэта не першыя людзі, якіх абвясцілі ў міжнародны вышук. Гэта
ідзе вот накрутка яшчэ больше. Это працяг гісторыі, і гэтая гісторыя спыняцца не будзе. У дачыненні да ўсіх, каму былі выдадзеныя прыгаворы, прысуды, там экстрэмізм, ці там тэрарызм, ці удзел у змове, у дачыненні да іх будзе скіраваныя там у міжнародны вышук, у Інтэрпол, і гэта сведчанне таго, што таксама, што Інтэрпол працягвае працаваць і супрацоўнічаць з беларускімі лукашэнкаўскімі ўладамі, і гэта стварэнне дадатковых праблемаў, асабліва ў аэрапартах для тых, хто з беларускім пашпартам застаецца. Напэўна, у трэцяя краіна ўжо ехаць небяспечна. Не ў Турцыю, не там у Егіпет, тым больш у Грузію. Зараз сітуацыя там пагаршаецца. І я ўжо не кажу пра Сербію. Так? Некаторыя ідэалісты думаюць, што вайна ўжо скончылася. Яна будзе працягвацца. Па Еўропе умоўна бяспечна, а краіны, якія знаходзяцца за межамі Еўропы, тыя ўсе, хто атрымаў прысуды, яны будуць сутыкацца з праблемамі. І нават у Еўропе, калі будзе ў спісе з беларускім пашпартам, будуць праблемы ў аэрапарту, здымаць будуць, правяраць, затрымоўваць. То бок гэта, на жаль, непазбежна, і гэта будзе працягвацца. Ну, гэта даказвае яшчэ раз, што права была, скажем, кіраўніца юрыдычнага аддзела Цэнтра беларускай салідарнасці Вольга Дабравольская, якая казала, што мы прыйшлі ў сітуацыю, калі найлепшым выйсцем для беларусаў будзе падавацца на міжнародную абарону і атрымліваць, безумоўна. Так, но ўсё роўна ты застаешься грамадзянінам Беларусі. Ну так, але ты маеш ужо тады пашпарт іншы, да, і гэта ўжо как бы здымае пэўныя ўсё ж таки пытанні. Дзякуй вялікі, Павел. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, але тэму бяспекі вайны ўсяго астатняга мы працягнем далей у нашым эфіры з былым сузаснавальнікам Белага легіёна, палітычным актывістам Сергеем Бульбам. Так што не адыходзьце далёка, слухайце, глядзіце, падпісывайцеся. Жыве Беларусь!